Беларуская класіка – самая адметная падзея чарговага тура айчыннага першынства. АБФ-ФТБ заклікае заўзятараў наведаць Барысаў-арэну і на ўласныя вочы паназіраць за двубоем батэ ды менскага «Дынама». Акрамя таго, праз традыцыйны анонс гульнявага уікенда раім вам да ўважлівага і асабістага прагляду яшчэ шэраг найцікавейшых сустрэч. Пры Марцэлу Лічку у якасці паўнавартаснага кіраўніка Берасця белаблакітныя атрымалі 3 перамогі запар і, дзякуючы гэтаму, ускараскаліся на 6-ы радок першынства. Яшчэ адну прыступку захад пераскочыць каля адолеў у родных мясцінах Слуцк. Аднак праблема ў тым, што ментальна гаспадары падыходзяць да гульні ў міноры. Саступіўшы па пенальці Шахцёру ў сераду, «Дынама» згубіла шанцы захаваць у валоданні кубак краіны і такім чынам патрапіць на еўраарэну альтэрнатыўным шляхам. Каб наноў згуляць у еўракубках, берасцю зараз трэба перамагаць ледзьве не ў кожным двубоі першынства. Аднак цукровыя не той апанент, які так наўпрост аддае балы. Нават у гасцёх. 6-я па надзейнасці абарона краіны стрымлівала ў сезоне і Шахцёр, і Нема. Акрамя таго, той жа Брэст у першым коле злабаў аб Слуцк зубы, згуляўшы 1-1. Дадам яшчэ і тое, што зараз падначаленыя Віталя Паўлова чаргуюць перамогі з паразамі. Серыя цягнецца ажно з 8 ліпеня. І гэта дазваляе казаць пра нейкую паслядоўнасць. Дык вось, тыдзень таму Слуцк сенсацыйна саступіў Мінску 0-1. А значыць, на чарзе Вікторыя? Пасля кубкавай сустрэчы, што расцягнулася ажно да серыі пенальці, кандыцыі берасцейцаў будуць неаптымальнымі. Слуцк жа мэтанакіравана рыхтуецца да двубоя. І гэта выглядае спрыяльнымі абставінамі для гасцей, каб здабыць пазітыўны вынік. У мінулым туры Віцебск мінімальна саступіў Берасцю і ўпершыню за 16 тураў зышоў з поля без гола. Гэта прывяло да таго, што падначаленыя Сергея Ясінскага абрынуліся на 3-й радок у табліцы. Каб вяртаць пазіцыі ды карыстацца профітам ад класіка, у якім удзельнічаюць прамыя канкурэнты паўночнікаў, неабходна біць жодзінская «Тарпеда». Прыблізна так, як Віцебск гэта зрабіў у першым коле, калі дома перамог 2-0. Для гэтага ўсе інструменты ў гасцей ёсць. Інакш бы яны не былі другой па выніковасці камандай чэмпіянату. Аднак аўтазаводцы суворыя хлопцы. Нягледзячы на тое, што далёка не ўсё задуманага Олегам Кубаровым імі пераўтвараецца ў жыццё, час ад часу «Тарпеда» дэманструе годны футбол. Таму і ў настаўніка ёсць крэдыт даверу. Перамога над Гомелем у мінулым туры яшчэ раз падкрэсліла, што Жодзіна зусім не безнадзейна. Больш за тое, чорна-белыя намагаюцца і надалей змагацца за 5-й радок у табліцы. А чаму не, калі прапускаюць яны на ўзроўні лепшых каманд краіны? З наступам ёсць праблемы, і па восені яны абвастрыліся. Тым не менш, перамога тыдзень таму дазваляе казаць, што ў двубой нядзелі ўсё будзе зусім невідавочна. Роўная гульня вартых аднаго супернікаў, і выявіць пераможцу тут складана. Амбіцыі ды майстэрства ў каманд дастаткова, каб не аддаваць адно аднаму ні сантыметра поля. Першая гульня на Барысаў-арэне пасля зыходу з жыцця кіраўніка батэ Анатоля Капскага будзе для гаспадароў адказнай, з якой пазіцыі не ацэньвай. Ментальна чэмпіёнам трэба трываць, каб з гонарам ушанаваць памяць заснавальніка клуба. Матэматычна варта не саступаць як мінімум, каб захаваць перавагу ў 9 турнірных балаў над асноўным пераследавальнікам. Фізічна патрабуецца вытрываць ціск шчыльнага графіка. Толькі ў сераду адгучаў двубой у сталіцы супраць «Тарпеда», а на наступным тыдні ўжо біцца ў лізе Еўропы супраць «Паока». Таму жаўта-блакітных чакае не гульня, спраўны іспыт на загартаванасць. І ў выніку станоўчага зыходу наўрад ці хто надалей будзе сумнявацца ў чарговым трыумфе батэ на нашых землях. Што да «Дынама», то гэта бадай апошняя рэальная спроба з боку падначаленых Сергея Гурэнкі запаволіць хаду апанентаў і захаваць галоўную інтрыгу ў спаборніцтве. Лепшая абарона першынства дапаможа белаблакітным, а таксама хуткая адаптацыя форварда Фатаі. Той ужо дапамог мінчукам перамагчы Луч 3-2 на мінулым тыдні. Аднаўленне Шыгара Шытава зробіць шыхты гасцей максімальна збалансаванымі да двубоя. У першым коле Барысаў здабыў перамогу з мінімальным лікам. Зараз форма батэ нічым не горшая за травеньскую. Больш за тое, з прызначэння Аляксея Багі на пост галоўнага трэнера паўнавартасна чэмпіён у вышэйшай лізе не саступаў. Нягледзячы на тое, што Мінск не ведае паразы 4 туры запар, паставім на вікторыю гаспадароў. Тым больш, што эмацыйна яны будуць зараджаныя не на 100, а на 1000%.